Уважаемые сябры, сегодня мы с вами поговорим на одну вельми актуальную и важную тему. Это становішча беларускай мовы ў Беларусі. Абмяркуем з вами сегодня материал сумнавядомага беларусафоба Антона Быстрыцкага, которому час от часу предоставляет свои площади Лідская газета. Ось у одном з апошніх нумароў на сторонце, якая называется «Закон и порядок», прошу зауважить, вышел такой артикул «Самообман и фальсификация Белсат». Цитую мову оригинала. Польский телеканал Белсат объявил интереснейшую акцию «Назови белорусскую мову родной при переписи». В октябре 2019 года в Беларуси состоится перепись населения. Обеспокоившись статистикой прошлых лет, корреспонденты телеканала решили поправить неутешительную картину и предложили фальсифицировать итоги этого общественного мероприятия. Мы на Белсате вырашили позмагаться, каб лишба тых, кто называет белорусскую мову родной, была як мага больше. Получается, совершенно неважно, говорите вы или нет на белорусском языке, по мнению белсатовцев, достаточно просто назвать белорусский в качестве родного языка и тем самым поправить статистику. Гэты артыкул я попрошу прокомментовать сябро товариства белорусской мовы Витольд Шурак и Сергей Пантус. Добрый день, сябры. Сябры, ласка, что вы думаете про эту публикацию? Ну, по-перше, я хотел бы засяродиться на том, что ж такое фальсификация. Хоть и Белсат и Белстат сугучна, але дадзена собирать будет Белстат и оперировать этими лічбами будет Белстат. И тому магчымасць фальсификовать есть, в принципе, только у Белстата, а не у Белсата. Але что закликае рабіць Белсат? Белсат закликае назвать беларускую мову родной, что в принципе цалкам нормально и логично, улічваючы становішча папярэдніх гадоў. Бо нават пры перапісе, уже пры цяперашняй уладзе, за апошнія 25 гадоў было два перапісы, пытанне пра родную мову ўжо неаднойчы змянялася. Пытанне роднай мовы было змянялася на мову, якую вы засвоілі ў дзяцінстве, дадалося мова, якой вы ужываеце ў паўсядзённым ужытку. Вось, то бок маніпуляцыя пытаннямі такая ідзе, каб показать, что белорусская мова не потребна. Белсат цалкам логично закликая падтрымаць белорусскую мову. Это никакая не фальсификация. В таким выпадку фальсификаторами можно назвать на любых, в принципе, выборах, неких электоральных кампаниях, усіх агитаторов за свою программу, за своего кандидата. Яны ж закликают, фальсифицируют, дадзеныя несапраўдныя этому вот. Ну и потом я хотел бы засяродзіцца на таким азначэнні, что это польский канал. Польский канал Белсат, так написано Антоном Быстрыцким, и это не адпавядае рэчаіснасці. Канал, зразумела, знаходзіцца, редакция канала знаходзіцца ў Польшчы. Праз польскі ўлад фінансуецца, ну, я так думаю, наколькі я ведаю, на грошы Евросоюз. Але контент і кантэкст гэтага телеканала цалкам беларускі. Ён абараняе беларускія нацыянальныя інтарэсы. Ён вядзецца на беларускай мове. Ён загранае тыя падзеі, якія усім нам блізкія. То бок ён разлічаны на аўдыторыю Беларусі. Так што лічыць гэта польскім каналам, гэта тое самае, як лічыць Івана Тургенева французскім пісьменнікам, які напісаў сваю «Отцы і дзеці», здаецца так, у Францыі. Тое, што Тургенеў напісаў у Францыі свой знакаміты роман, не робіць яго французскім пісьменнікам. Так, я цалкам згодны, і я б сказаў, што вось менавіта гэтая маніпуляцыя ёсць фальсифікацыя. Так. Вось, і ёсць фальсифікацыя. Больш за тое, я хочу сказаць, што насамрэч гэта крыўдна і абуральна, што адзіны цалкам беларускамоўны канал знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы, а не на тэрыторыі Беларусі. Фінансуецца... Так, это нават і ганебна. Фінансуецца Евросоюзам праз урад Польшчы, а не беларускім урадам. Больш за тое, дзяржава ўсяляк перашкаджае існаванню гэтага канала на Беларусі, не акрэдытоўваюцца журналісты. Журналісты Белсата — это лідары па штрафах ад беларускай дзяржавы за сваю працу. І я працягну далей
цитовать артикул Антона Быстрыцкого. Я толькі хочу дадаць, што насамрэч тэлеканал Белсат заклікае да сумлення беларусаў не адцурацца ад сваёй роднай мовы. Так, все правильно. І вось працягваем цытаваць словы беларусафоба Антона Быстрыцкага з гэтага артыкула. Тут далей будзе мова оригинала. Кто бы мог подумать, что в 2019 году в Польше будут беспокоиться о том, какой язык выберут соседи, и стимулировать к использованию белорусского языка в качестве инструмента общения. А вот на каких позициях стояла Польша по отношению к белорусам совсем недавно по меркам истории. Исторические события 20-40-х годов 20 века. Откуда, спрашивается, сегодня в Польше о белорусах такая забота? И тут далее Антон Быстрыцкий, цитуя профессора кафедры истории Беларуси нового и новейшего часу Белорусского державного университета, доктора исторических наук Петра Зелинского. Националистическая политика особенно остро проявилась в школьном образовании. Для включения в состав Польши на белорусских землях функционировало 359 белорусских школ, 2 учительские семинарии в Борунах и Свислоче, 5 общеобразовательных гимназий в Вильно, Радошковичах, Новогрудке, Клецке и Несвеже. В 1932-1934 годах Радошковичская, Новогрудская и Клецкая гимназии были закрыты, а Вильнская преобразована в польско-белорусский филиал государственной гимназии. Конец цитаты. Сябры, что вы можете сказать про этой лічбы? Ну, па-першае, я хочу задаць пытанне, а якое дачыненне тэлеканал Белсат, беларускі тэлеканал Белсат, мае да гісторыі 20-40-х годов 20-го стагоддзя? Это па-першае. Ну, это манипуляция. Так, это просто манипуляция фактами. Мы зараз живем у 21 стагоддзі, у 2019 годзе, і перапіс будзе у 2019 годзе. Вось. По-другое, что я хочу сказать, насамрэч это такая манипуляция фактами, бо ось поглядзіце на агульную картину у этих всех артикулов. Я хочу трошки вернуться до найновшей гісторыі. Некалькі месяцаў таму я и лідскі актывіст таварыства беларускай мовы Валер Мінец писали скарги на лідскую газету и в прыватнасці на Антона Быстрыцкага у прокуратуру, следчий комитет, у Министерства информации, головная редакторка газеты нам там разнос учинила на сторонках газеты, у прыватнасці проехалася по намесніку старшыні таварыства беларускай мовы Станіславу Судніку, маўляй, так чаго ж вы хочаце? Маўляй, у лідскай газете беларускамоўных артыкулы друкуем, пры рэдакцыі газеты ёсць літаратурная суполка суквецця. Так, гэта ўсё так. Але да той нашай скаргі колькасць беларускамоўных артыкулаў была зведзена да мінімума і павялічылася яна менавіта пасля той скаргі. Это по-першае, але такими артыкуламі, дзе удалбліваецца ў головы беларусаў, што не называецца беларускую мову роднай. То бок называецца яе чужой. Да, то бок, калі мы ўсвядомім, што наша мова родная не беларуская, наступнае пытанне, якое ён задасць, я ўпэўнены будзе, а навошта нам беларуская мова наогул? А чарговае пытанне будзе, калі ў нас няма сваёй мовы, калі гісторыю нам тут польскую толькі цытуюць, няма сваёй гісторыі, а навошта нам беларуская дзяржава? Ну, блин, прабачце мяне за такое слово, але ж гэта ўжо падрыва асновы беларускай дзяржаўнасці. А я зазначу, што ўжо сёння вось такія персонажы, як Антон Быстрыцкі, яны ўжо сёння гавораць нам у вочы. Вы самі адцураецеся ад сваёй мовы, а на халеру вам тады беларуская дзяржава. Вось. То бок мы маем справу не просто с манипуляцией, а просто с подрывом нашей белорусской державности. Вот. Теперь давайте поглядим, кто такой Антон Быстрыцкий. Это вельми важно. Антон Быстрыцкий, мы хотели познайомиться, поглядеть на человека, что это за такие белорусофобы, які так себе недрэнна почуває у нашей белорусской державе, які друкуються на сторонках державной газеты. Да, я тебя перепыню. Запад депутатский у Министерства информации и у Генеральной прокуратуры писала старшыня таварыства беларускай мовы імя Франциска Скарыны, идейный депутат Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім. И у адказе ёй
А в адказе, до речі, було написано, що держава тут ні при чим, бо вона не заснувальник газети. Ось. Не заснованник? Не заснувальник газети. Ну, коли ласка, тоді пробачте. Так може нам поглядеть, давайте що пише сама газета, хто їх заснувальник? Хто з'являється засновальником Лідської газети? тут Державна написано. установа, редакція Лідської газети, заснувальники Лідський районний виконавчий комітет, Лідський районний совет депутатів і редакція газети. Головний редактор Серафінович Катерина Навіть Адамовна. можна не читати заснувальників. Сама називається установа. Державна Державна установа. Виновіта. Одно з двох. Альбо пані Серафінович тут злигала, написала недокладну інформацію, альбо ті заснувальники цієї газети, державна установа, мають питання від нас. А якої держави? Якої держави? Тої, що білоруської? Вельми сумнівно. Тоді якої? Тоді я ще зверну вашу увагу, хто такий Антон Бистрицький. Чоловіка з таким ім'ям і прозвищем ми не знайшли. Ми хотіли з ним просто поглядіти на його, хоча б на фотокартку. Ось, хто такий Антон Бистрицький. Виходить, що це чоловік фейк, чоловік, який пише під псевдонімом. Цілком можливо, може, він працює у редакції Лідської газети. Але ми знайшли артикули, які друкувалися у Лідській газеті. О, і гэта таксама важна. На гэтым варта засяродзіць сваю увагу. Аўтар, які перш чым друкавацца на старонках Лідскай газеты, публікаваў свае матэрыялы на такіх адыёзных чарнасоценных сайтах Рэгнум, Імперія, Спутнік і Пагром. Вось, гэтыя сайты, якія фінансуюцца Россотрудничество. А где кончается Россотрудничество и начинается Газпром? Кто мне скажет? Вот. Это не наша держава, это иностранный агент. Як любят поупекать Антона Быстрыцкие на Белсад. Больше зато я скажу, что аўтараў Рэгнума у мінулым годзе беларуская держава Так. осудила, яны доўгі час былі за артыкулы на сторонках этого Рэгнума. Антибелорусские. Антибеларускія, ось. Осудила, на доўгі час былі пад следствам і пасля былі прысуджаны да вялікіх штрафаў за сваю антибеларускую дзейнасць. Ось. Цяпер варта звярнуцца да той статыстыкі, якая існавала у Беларусі, на беларускіх землях у часы міжваеннай Польшчы. Ніхто з історыкаў и тех людей, которых мы ведаем, которые жили у той час, и он не отмовляется, что шла полонизация. Вот, что польские шовинисты проводили политику полонизации на наших землях. И колькость белорусских школов зменшалась. Вот. Это дрэнна. Это дрэнна, безумовно дрэнна. Вот. И это факт. Ось. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що ми маємо тепер. А тепер ми маємо білоруське ВНУ, ноль білоруських ВНУ у Білорусі. Телеканали. Один умовно белорусский, потому что контент там... То есть, что казалось, зведены до межаў фольклору, так, до так, межаў так. музейного экспонату. Ось есть некая этничная суполочка, якая там забавляется некой... Цацки, белорусские цацки. Вот. Далее, школы 11%. На початку 90-х годов школ было больше за 70%. Якія польскія шовіністы давялі вось гэтую статыстыку вось да гэтага ўзроўню. Гэта мне пытанне да вот тых Антонаў Быстрыцкіх, якія так занепакоены тым, што у Беларусі гавораць па-беларуску. Вот. Ты што, нам па-нямецку гаварыць? Ну так. Вось все мы бачым, як Антон Быстрыцкі ці некалькіх тых Антонаў спрабуюць маніпуляваць фактамі тымі гістарычнымі, што нібы зачыняліся школы, была паланізацыя, антыбеларусізацыя. Але факты сапраўды гавораць пра іншае, што
Так, сапраўды, тады была палітыка антыбеларуская, але і зараз палітыка проводзіцца таксама антыбеларуская. Вось тут прывёў лічбы па школах. Колонізацыя 20-40-х гадоў 20-го стагоддзя нельга апраўдаць русіфікацыю хутка ўжо 20-х гадоў 21-го стагоддзя. Так, Выходзіць так, што русіфікатары проста перахапілі сцяг, так, сцяг знішчэння беларускай мовы, беларускай каштоўнасці. Ось. З чым я вас і віншую. Ну, сапраўды віншаваць тут мала з чым. Але сарказм. Так. Але все мы бачым, як Антон Быстрыцкі спрабуе ў сваіх беларусафобскіх мэтах гэтымі фактамі маніпуляваць. Як некаторыя людзі гэтаму давяраюць. І гэта неправільна, я лічу. Але справа ў іншым. Неважна, хто заклікае да любові да беларускай мовы, да таго, каб называць сваю роднай мовай беларускую, ці гэта паляк, ці гэта украінец, ці гэта літовец, ці гэта нават рускі. Гэта ў любом выпадку гэта добра, тым больш што гэта прадстаўнікі тых народаў і тых краін, дзе людзі гавораць на сваёй роднай мове. І я думаю, што нічога кепскага ў тым, што хтосьці там кагосьці заклікае называць беларускую мову роднай, кепскага няма, а тое, што вот гаворыцца Антон Быстрыцкі, гэта неправільна. Я так лічу. У сваю чаргу я як сябра таварыства беларускай мовы заклікаю вас не цурацца сябры ад нашай беларускасці. Мы можам гаварыць на якой заўгодна мове. Не забывайцеся, што мы беларусы. І я заклікаю вас пазначаць пры перапісу роднай мовай беларускай. А я хочу нагадаць словы Францішка Балушевіча: не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Я цябе дадам, што ў гісторыі чалавецтва не было ні аднаго народа, который памёр ад голаду. А народы, которые зніклі, яны зніклі альбо у выпадку знешняй агрэсіі былі вынішчаны фізічна, альбо былі асіміляваныя, то бок яны прынялі культуру і мову іншых народаў. Дзякуй. На гэтым, сябры, да пабачэння. Думайце і вырашайце, у якой краіне нам жыць.